Różańcowa Panna Maryja, u Ciebie ratunku my szukajem, raz różaniec litości czekajem. Różańcowa Panna Maryja, Macie Ty przyszła z одним żadaniem, ratować ludzi od pokarania. U Ciebie ratunku my szukajem, raz różaniec litości czekajem. Różańcowa Panna Maryja, kto od gniewu Bożego uratuje, kto karotnych grzesznych poszkoduje. U Ciebie ratunku my szukajem, raz różaniec litości czekajem. Różańcowa Panna Maryja. Raz Bernatku Ty dała różaniec, grzesznym ją dla barony szaniec. U Ciebie ratunku my szukajem, raz różaniec litości czekajem. Różańcowa Panna Maryja. Хвала Христу! У прамым эфіры Радыё Марыя ружанцовая малітва. Сёння разам молімся таямніцамі святла. Праводзіць малітву будуць Яна і Ганна Марыя. Кожны з вас можа патэлефанаваць у студыю і далучыцца да малітвы. Шаноўныя радыёслухачы, нагадваем, што час на ружанец абмежаваны, таму просім вас фармуляваць інтэнцыі коратка і прадумваць, аб чым хочаце памаліцца загадзя. Вы можете позвонить, патэлефанаваць да нас па нумарах тэлефонах у Вайберы плюс 375 44 513 73 97. Гарадскія нумары 8017 399 17 21 і 8017 364 69 64. Ахвяруем сённяшнюю малітву у інтэнцыі аб святых пакліканнях да святарскага і манаскага жыцця, за святароў, за семінарыстаў, клерыкаў, д'яканаў, аб добрым перажыванні перыяду Вялікага посту, аб трываласці ў абраных пастановах. У імя Отца і Сына і Духа Святога. Амэн. Веру у Бога, Айца Усімагутнага, Стварыцеля неба і зямлі, і ў Езуса Хрыста, Сына Яго адзінага, Пана нашага, які быў зачаты ад Духа Святога, нарадзіўся з Дзевы Марыі, замучаны пры Понскім Пілаце, укрыжаваны, памёр і быў пахаваны, зышоў да адхлані, на трэці дзень уваскрос памерлых, узышоў на неба, сядзіць праваруч Бога Айца Усімагутнага, адтуль прыйдзе судзіць жывых і памерлых. Веру у Духа Святога, святы касцёл каталіцкі, еднасць святых, адпушчэнне грахоў, уваскрашэнне цела, жыццё вечнае. Амэн. Ойче наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твоя,
як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбная твая міласэрнасць. таямніца першая. Хрост Езуса ў Ярдане. Пане Езу, ахвяруем табе гэты дзесятак ружанца, праслаўляючы твой хрост у Ярдане. Просім цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцтва тваёй святой маці аб вернасці абяцанням святога хросту. На жаль, мы не маем званочкаў, таму будзем маліцца ў студыі, але запрашаем вас актыўна нам тэлефанаваць. Мы вельмі чакаем вашых званочкаў. Отче наш, который ёсць у небе, свяціся імя тваё, прыйдзі валадарства тваё, будь воля твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба Нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благаслаўлёная тымі ж жанчынамі, і благаслаўлёны плод улоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоння твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Отцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Таямніца другая. І мы маем тэлефонны званочак. Хвала Христу, калі ласка, прадстаўцеся, з якой вы парафіі? Хвала навеки. Это Ромуальд Палычаны, касцёл Святого Роха. Долучаюся до всіх агучених інтенцій. Молюся в інтенції подяки Пану Богу за дар життя, за дар здоров'я, за все ласки, за все випробування, за все терпіння. Дякую Тобі, Пане Боже. Дякую, Пане Боже, що даєш Ти мені гэты крыж. І допоможи мені його знести. І оферую його для того, каб навертанию грешников, навертанию тих, которые, отвернувшиеся от Тебя, Пане Боже, которые занятвуют Твоим постановами. И молюсь об навертании также некоторых своих детей, которые тоже далековато еще от Бога. Ну и дякую Пану Богу еще за всех тих людей, которые помогают мне у моем житті нести гэты крыж. Такие мои интенции. Дзякую, вялікі спадар Ромуальд. Пасля разважанняў, калі ласка, вы распачынайце, а мы будзем працягваць. Таямніца другая. Езус аб'яўляе сябе на вяселле ў Кане. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзесятак ружанца на хвалу Твайго цуду Кане Галілейскай. Просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцтва Тваёй святой Маці аб шчырым даверы да Твайго провіду і аб супрацоўніцтве з ім у складаных жыццёвых сітуацыях. Калі ласка, распачынайце. Отче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди володарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с Тобою, благословлена Ты между женщинами, и благословленный плод лоня Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая,
маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лоня Твого, Єсус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лоня Твого, Єсус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лоня Твого, Єсус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лоня Твого, Єсус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословлена ти між жінками, і благословлений плод лоня Твого, Єсус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Ісу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. О Марія, без граху першародна зачатая. Маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Єзу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. дякую за супольну молитву. З Паном Богом, доброго вечора. Дзякуем за супольную малітву. Хвала Христу. Таемніца трэцяя. На жаль, мы не маем пакуль што тэлефонных званочку, але у вас ёсць магчымасць патэлефанаваць, пакуль мы чытаем разважанне. Таемніца трэцяя. Абвяшчэнне Божага валадарства і заклік да навяртання. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзесятак ружанца на хвалу абвяшчэння Божага валадарства. Просім у Цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцтва Тваёй святой Маці ласкі навяртання для нас, а таксама аб ласцы сведчыць пра нябеснае валадарства не толькі словамі, але і прыкладам усяго свайго жыцця. Отче наш, который есть у небе, святися імя Твое, прыйдзі валадарства Твое, будь воля Твоя, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленная ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Хвала навеки. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, Дякуй. цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі,
і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Вітай, Марыя, поўная ласкі, Пан з табою, благословленая ты між жанчынамі, і благословлены плод лоня Твайго, Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому, як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амен. О Марыя, без граху першароднага зачатая, маліся за нас, хто ў Цябе паратунку шукае. О мой Езу, прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна Твая міласэрнасць. Таямніца 4. І мы маем тэлефонны званочак. Хвала Христу, прадстаўцеся, калі ласка. Это Алла Ивенец, кольцо Святого Алексея. Витаю вас у студии, дорогие волонтеры, молюся за вас, долучаюся до всіх ваших інтенцій, які були. А сама молюся, як завжди, у подяку Пану Богу милосердному, на святейшій Панні Марії за всі отримані ласки, вислухані просьби. І перепрошаю Пана Бога свої провини слабості. Молюся за всіх святаров, особливо за нашого з Янецької парафії нашої, святара Євгена, Леха, Паула, і ўсіх за нашага айца Александра Фаміных, і ўсіх святароў па ўсей Беларусі, па ўсяму свету, усіх іх дараў Духа Святого, апекі Панны Марыі, каб усё іх заўсёды было добренька. І малюся за ўсіх нашых духоўных сястрычак і братоў, за ўсіх хворых, маленькіх, дарослых. Асабліва малюся за Яніну з Іў, Янелу з Барысава, Эмілію з Камарова, Таресу з Буслава, Татьяну Софію з Вілейкі, Регіну з Браслава, Марію з Квасовкі, Галіну Станіслава з Баронаў, Ірину з Пінска, Станіслава Желудка, Галіну з Богданова, Галіну з Дераўнога, Крысціну з Нарыч, Іванду з Паставы, Уліма Крывічы, Галіна Маладзечына, Ірина Мінг, яе мужа з днём народзінаў Петра. Усіх яму Божых ласкаў, усё самага добрага. Малюся за супакой ва ўсім свеце, за ўсіх хворых церпячых, за ўсіх, хто просіць аб малітве, за нашу суполку, нашу Янецкую парафію, нашых парафіянаў, спадарню Яніну, спадарню Галіну, спадарню Таэсу, спадарню Марыю і ўсіх. Малюся за сваіх дзетак, унукаў, за іх сем'і, за інтэнцыі Пану Богу вядомыя, каб усё ішлася на хвалу Божую. І ў маіх патрэбах, каб усё па Божай волі, каб усё было добренька. І малюся за таксама за ўсіх памерлых, дарагіх майму сэрцу, асабліва за родных і блізкіх, маму, тату, мужа, і всю з радзіны Бубен, Яновіч, Дзірыба, Сасонка, Мігура, Вельмоўскі, Пашкевіч, Дудко. Вечны адпачынак дай ім, Паня. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у спакою вечным. Амен. Далучаемся да вашых інтэнцый, спадарыня Алла. Пасля разважання вы, калі ласка, распачынайце, а мы будзем працягваць. Таямніца 4. Перамяненне Езуса на гары Табор. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзясятак ружанца на хвалу Твайго перамянення на гары Табор. Просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцтва Тваёй святой маці аб тым, каб мы перамяніліся, слухаючы Твае словы, і не занядбоўвалі Тваіх натхненняў. Калі ласка, распачынайце. Отче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на землі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы,
як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Вітай, Марія, поўная ласкі, пан з табою, благаслаўлёная ты між жанчынамі і благаслаўлёны плод улоння твайго Езус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амэн. Хвала Айцу і Сыну і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечная. Амэн. О Марія, без граху першародная зачатая. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. дзякуй за малітву з панам Богом. Добра благословенного вечара ўсім і ночкі. Дзякуй, вялікі спадарня Алла, за супольную малітву. Таямніца 5. І мы маем тэлефонны званочак. Хвала Христу, прадстаўцеся, калі ласка. Хвала навеки, это Ирина, город Пинск, парафия Небовзятина, Святейшей Панны Марии. Я на вечернем ружанце хочу привитать вас, наши любимые волонтеры, за вашу ахвярную такую працу, за щирую молитву. Подякуем Пану Богу за то, что почуем нашу молитву и добавляются новые волонтеры на Радуя Мария. Еще хотелось бы у Пана Бога просим выпросить, как все-таки добавилось людей больше, как звонили. Хотелось бы так само подяковать Пану Богу за сегодняшний дённый ружанец, за проект «Польская молитва» у час дня. Ружанец был насыщенный, наполненный, телефонованию было достатково. Так ось подякуем волонтерам, які предложили этот проект. І сьогодні дебют у його состоявся. Дякую тим всім, хто це почув, телефонував. Хотілося б так само, щоб розвивалися ще й інші проекти.
Или моладзь, калі будзе прыходить на Радыё Марыя, проекты развиваться будут. Хай вас усіх Бог благословляе. Хотелось бы пану Богу подяковать так само за адчуванне надыхода вясны. Уже потиху погодка ідзе на плюс. Сонейка, хоць к вечару у нас але засвяціла, подых весны слабенькі хоць, але ўжо ёсць, у пана Бога ўсё планамерна. Падзякуем яму за гэта. І хочу попросіць Божага благословлення для ўсіх нас, для маіх усіх родных і блізкіх, для ўсёй сваёй вялікай радой сям'і, благословлення на сённяшні вечар і благословленай спакойнай ночкі, каб завтра мы зноў з радасцю і ў малітве абудзіліся на заўтрашні дзень. Дзякую. Дзякуй, спадарыня Ірына. Мы цяпер прачытаем разважанне, вы, калі ласка, распачынаеце, а мы будзем працягваць. Таямніца 5. Устанаўленне Эўхарыстыі. Пане Езу, ахвяруем Табе гэты дзясятак ружанца на хвалу устанаўлення сакраменту Эўхарыстыі. Просім Цябе праз гэтую таямніцу і праз заступніцтва Тваёй святой Маці аб тым, каб мы цалкам перамяніліся ў Цябе. Калі ласка, распачынайце. Отче наш, который есть в небе, светися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен. Витай, Мария, полная ласки, Пан с Тобою, благословленная Ты между женщинами, и благословленный плод улоння Твоего, Иисус. Святая Марыя, Маці Божая, маліся за нас грэшных, цяпер і ў хвіліну смерці нашай. Амен.
була Отцу і Сину і Духу Святому. як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навеки вечная. Амен. О, Марія, без граху першароднага зачатая. Маліся за нас, хто ў цябе паратунку шукае. О, мой Езу, Прабач нам грахі нашыя, захавай нас ад агню пякельнага, правядзі ўсе душы да неба і дапамажы асабліва тым, каму найбольш патрэбна твая міласэрнасць. Дзякуй, вялікі спадарня Ірына, за ваш тэлефонны званочак і за супольную малітву. Хвала Христу. і вам дякую. Беражыце сябе усіх сваіх родных і блізкіх панам Богам. Дзякуй. Літанне да найсвяцейшай Панны Мары. І мы маем тэлефонны званочак. Хвала Христу. Прадстаўцеся, калі ласка. Хвала навеки, но я могу только другой быть. Это Ніна Зуродна з парафіі Падвышэння крыжа. Вы меня чуете? Так, чуем. Добра. Вы будете працягваць, мы тады распачынаем. Дамовіліся. Там молюсь, долучаюсь до усіх агучених інтенцій. Молюсь за всю нашу радую сім'ю, за вас, дорогие волонтеры, за всіх супрацоўнікаў духовных і светских, об здоров'я, потребных ласках, об дарах Духа Святого на кожний день. Дякую Богу за кожний прожитий денек, дякую Богу за тих людей, які допомагають мені дійти до костюла, за пані Марисю, пані Анелу, за пані, за всіх Галину. Так само хочу помолиться dzisiejszym днем за померлых, за всіх померлых, святоров померлых з нашої родини, Лосовицких, Кучинских, Исмонтов, Пырских, Струпинских, а так само за недавно померлых Нину Месяц, за Ганну Гресь и тетю Станиславу. Вечный отпочинок дай им, пані. А святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амен. Мы распачынаем, а вы працягваеце. Так, Кіра Елейсон. Христовейсом, Кирилейсом, Христе, пачуй нас. Христе, выслухай нас, Ольче з неба Божа, смилуйся над нами, Сыне, Откупитель свету Божа, смилуйся над нами, Духу Святый Божа, смилуйся над нами, Святая Тройца, Адзіны Божа, смилуйся над нами, Святая Марыя, молись за нас, Святая Богородица, молись за нас, Святая Панна над паннами, молись за нас, Маці Христова, молись за нас, Маці Касцёла, молись за нас, Маці милосердности, молись за нас, Маці ласки Божией, молись за нас, Маці надеи, молись за нас, Маці прачистая, молись за нас, Маці беззаганная, молись за нас, Маці непорушная, молись за нас, Маці невинная, молись за нас, Маці наимилейшая, молись за нас, Маці найцудоўнейшая, молись за нас, Маці доброй рады, молись за нас, Маці Стварителя, молись за нас, Маці Збавителя, молись за нас, Панна наимудрейшая, молись за нас, Панна хвалы годная, молись за нас, Панна прославленная, молись за нас, Панна могутная, молись за нас, Панна ласкавая, молись за нас, Панна верная, молись за нас, люстра справедливости, молись за нас, столица мудрости, молись за нас, причина нашей радости, молись за нас, святыня духовная, молись за нас, святыня хвалебная, молись, святыня славная побожности, молись за нас, ружа мистычная, молись за нас, вежа Давидова, молись за нас, вежа с кости слоновой, молись за нас, золоты доме, молись за нас, ковчег заповету, молись за нас, брама небесная, молись за нас, зорка ранішняя, молись за нас, оздоровление хворых, молись за нас, притулок грешных, молись за нас, полегка мигрантов, молись за нас, суцяшальница засмученных, молись за нас, успамога християнов, молись за нас, королева анёлов, молись за нас, королева патриархов,
молися за нас. Королева пророков, Молися за нас. королева апостолов, Молися за нас. королева мучеников, Молися за нас. королева веровызнаўцаў, Молися за нас. королева паннаў, Молися за нас. королева ўсіх святых, Молися за нас. королева без граху першароднага зачатая, Молися за нас. королева ў неба ўзятая, Молися за нас. королева ружанца святога, Молися за нас. королева сем'яў, Молися за нас. королева супакою, Молися за нас. королева Беларусі, Молися за нас. баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Вислухай нас, Пане. баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, Даруй нам, Пане. маліся за нас, святая Богородица, Каб плавіся мы годнымі абяцанням з Христовым. молімся, просім Цябе, Пане Божа, дазволь нам, слугам Тваім, цешыцца трывалым здароўем душы і цела, і праслаўнае заступніцтва найсвяцейшай заўсёды Панны Марыі, май ласку вызваліць нас ад цяперашняга смутку і адарыць вечнай радасцю. Праз Хрыста, Пана нашага, Амен. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благословленная, о Пані наша, опекунка наша, суцяшальница наша, Ты заступница наша, с Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Молитва святого Бернарда. Памятай, о найсвятейшая Панна Марыя, што ніколі не здаралася, каб пакінула таго, хто да Цябе ўцякае, Цябе на дапамогу кліча, Тваёй апекі просіць. Гэтым даверам натхнёны, да Цябе, о Панна над паннамі, і Маці наша, імкнуся, да Цябе прыходжу, перад Табою грэшным плачучы стаю. О Маці слова, не пагарджай словамі маімі, але пачуй іх ласкава і выслухай. Амен. Молитва до святого Михала Арханёла. Святы Арханёле Михале, беражы нас у змаганні, будь нам абароною, супраць спакусы і пастак злога духа. Покорно просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а Ты, князю войска нябеснага, моцаю Божаю, скінь у пекла сатану і іншых злых духаў, якія на згубу душу снуюць па свеце. Амен. Хронь нас, Пане Боже, десять спать положим, нех Твоя невесть, Твоя ум постели. Далось нам день целый жить до Твоей хвалы. Дай бы стали здоровы хвалить на новый. Амен. Добраноч, усім анёлкаў на нас з Богом. Дякую вам вялікі за супольную молитву. З Богом. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Дзякуем усім за супольную молитву і асабліва тым, хто званіў да нас у прамы эфір. Развітваемся і жадаем усім прыемнага вечара. У прамым эфіры разам з вами малілася моладзь, францішканская моладзь Тау, Яна і Ганна Марыя. Пахвалёны Езус Христос. З Богом.